Паэзія — гэта трапятанне сэрца, хваляванне душы. А паэт — гэта чалавек, які змяшчае ў сабе цэлы свет. Чым напоўнены свет маладой таленавітай паэткі Ганны Акала, мы даведаемся зараз. Вялікі пісьменніцкі дар пачаў прачынацца, калі Ганна была яшчэ дзяўчынкай. Першыя спробы пяра паэтка рабіла ў асаблівым сшытку з імем Ганна на вокладцы. Менавіта з першага верша ў гэтым сшытку і можна весці адлік усвядомленай, бесперапыннай творчай дзейнасці. 1 ноября 1999 года. Мне всего 13 лет, и я пишу. На свете ничего не вечно. Никто два раза не живет. С небес звезда летит беспечно. И хоть она летит всю вечность, закончится ее полет. Она на землю упадет. Незаўважна праходзіў час. На змену рукапіснаму падлеткаваму сшытку прыйшоў імправізаваны зборнік з раздрукаванымі вершамі. 23.07 июля 2003 года. Мне уже 17 лет. Я распечатала и наклеила вот сюда в папку на обложку сборник стихов «Небоскреб». Я как будто небоскреб. Снизу всем кажется, что я упираюсь плечами в небо. Но только я одна знаю, что до неба мне еще далеко. Эта тетрадь и вот вторая ее, эта тетрадь, она держала ее, ну, замочек на нем был, на этой тетрадке, такой маленький замочек, и, ну, мы не могли открыть, и она нам как бы ничего не говорила, ну, мы не пытались там, ну, я думала, что это, ну, что-то ее, может, она там записывает, ведет свой дневник, вот, а оказалось, что вот это ее стихи. Вершы — гэта душа, вылітае на бумагу. Калі вырашыў адправіць кнігу на выданне, значыць, адкрываеш людзям душу, значыць, маеш жаданне падзяліцца самым патаемным. А тут приходит скромная девушка, читаем стихи, и такое потрясение. А у нас потрясение, понимаете, от чистоты, от духовности, которой так не хватает в наше время. І вось праз 14 год яна трымае ў руках сваю першую кнігу «Хмарачос». На кожнай старонцы шчырасць і дабрыня, рысы, якія не пакідаюць абыякавым нікога. Я радуюсь за нее, что вот такие хорошие у нее стихи. И я как-то вот сидела вечером одна дома, читала, и тоже как-то со слезами на глазах, как-то вот это вот, ну, берет за твою душу, эти как-то мурашки по коже. На творчым вечары самыя блізкія і родныя, і хоць сяброў у пісьменніцы шмат, на старонках зборніка толькі адзіны верш прысвячэння сяброўцы, дарэчы, таксама Ганне. Рассветы сплетаются в нежном узоре, закаты смиренны не по годам. Смотрю на небо и вижу море. Там ты, бегущая по волнам, там ты, мимолетная в платье белом. Я сердцем уставшим к тебе спешу, и в воздухе сонном, невидимым мелом, рукой загорелой тебе пишу. Все так, как мечталось, любили друг друга, а счастье нашли, не спеши дать ответ. Нам вера подскажет дорогу. Подруга, ты просто мне с моря. Пришли привет. И я улыбнусь. Обновленные крылья уже никогда не опустятся вниз. Соленые губы, прохлада с ванилью. И небо, и солнце, и счастье, и жизнь. Я очень горжусь, что я твой друг. Слава Богу, что мы встретились с тобой. Дружим с самого детства, и, ну, Анна для меня очень близкий человек, ну, как сестра. Сестры у меня нет, она мне как сестра на самом деле. Она настолько настоящая, что таких настоящих, наверное, мало. В жизни я ее очень ценю. Аб чым вершы Ганны? У першай частцы «Адноўленыя крылы» каханне, сяброўства, пошукі сэнса жыцця, радасці і нягоды чулай жаночай душы. Працу над другой часткай, пачынаю з творцам размову, паэтка пачала пасля таго, як звярнулася да праваслаўя. Кажа, што натхненне прыходзіць да яе звыш. Рассматриваю свою способность писать как дар Божий, исключительно как дар Божий. И все мои произведения, они приходят свыше. Я потом работаю над формой, где-то что-то подправляю, но сама идея, она от Бога. И я очень надеюсь, что мои произведения помогут мне и прославить именно Бога, потому что это Его дар, и во славу Божью я пишу. Раз Бог дает, значит, справляешься. Знает грудь, будь там душа. Ты так светла, когда смиряешься, и когда плачешь, хорошо. А на востоке солнце высится, тесны братам и узок путь. Хоть бы чуть-чуть к нему приблизиться, хоть бы чуть-чуть, совсем чуть-чуть. Не сберегла ты чести с молоду, душа горит и просит сил, и Петрохим покрыла голову. Я грех забыть, Господь, прости. Действительно, вот кто-то вам вдохновение и идеи подал. Поэтому не закапывайте свой талант, а продолжайте дальше совершенствоваться. И у вас действительно еще есть хоть и небольшое время к тысячелетию нашего города. Прославьте его. Это потрясающие стихи высочайшего уровня. Мы их практически не правили, потому что духовные стихи у нее рождаются, ну вот, сразу. У нее стихи как молитвы. Их можно читать, и они успокаивают. Читать, и они совет дают, мудрость несут в себе. Ну, просто потрясающая поэзия. И мы, конечно, будем готовить ее для вступления в Союз писателей. У сваю біяграфію Ганна Акала упісала мноства асабістых дасягненняў, якія пад сілу не кожнаму умудронаму гадамі чалавеку. За плячыма дыплом выкладчыка замежных моў, менеджера-эканаміста, выкладчыка рэлігіязнаўства і катэхізатара. На працягу 3 гадоў дзяўчына перадае дзецям веды ў нядзельнай школе ў прыходзе сабора Уваскрасення Хрыстова. Услыши всех грешных помощница. И все так сложилось вот именно по воле Божьей. Это было действительно призвание. А по поводу моей бесконечной учебы, я очень люблю учиться. У меня, слава Богу, есть способности к этому. И я не хочу останавливаться на достигнутом и планирую еще и дальше получать какое-нибудь образование, учиться, просвещаться, чтобы потом все это можно было вылить в свое творчество и все то, что узнала я, этим поделиться с окружающими людьми. У далейшых планах атрыманне вышэйшай багаслоўскай адукацыі на завочным аддзяленні семінарыі і, канешне, рух наперад да вяршынь хмарачоса. В плане творчества мне бы очень хотелось написать поэму, написать роман в стихах. Не отдельные стихотворения, а связанные произведения. У меня уже есть небольшие задумки, но пока еще четкой формы для этого нет. Але галоўнае тое, што ёсць натхненне і жаданне тварыць, а значыць, усё задуманае спраўдзіцца. Паэзія разліта ўсюды, яна вакол нас. Зірніце на гэтыя расліны, на павольную плынь ракі, адусюль вее прыгажосцю і жыццём. Летам прыродныя сілы дасягаюць найбольшага росквіту. Гэты значны пераходны момант прыроднага кругабегу спрадвеку быў пазначаны нашымі продкамі. Іван Купала. Штогод нашы продкі адзначаюць гэтае свята ў розных куточках рэгіёна. І як гэта адбылося ля вёскі Гусак Маларыцкага раёна, мы даведаемся зараз. У чым сапраўднае прызначэнне старадаўняга свята Купалле? Ці гэта толькі забаўкі, спевы, весялосць або штосьці патаемнае і сакральнае? На жаль, мы, сучаснікі, паступова страчваем і губляем глыбінны сэнс, які нашы продкі укладалі ў традыцыйныя святкаванні. У маляўнічым кутку на беразе ракі Рыта прыхільнікі народных традыцый паспрабавалі дакрануцца да саміх вытокаў святкавання. Хотелось сделать праздник именно не просто там походить в нарядах народных, да, там веночки попускать, то есть не с опорой на внешнюю, да, сторону, а именно раскрыть глубину, от чего именно так. От чего именно так плетут веночки? Что еще на Купалу делают? Почему именно такой праздник? Вообще, что этот праздник значит, мы раскрываем это. Праздник оказался живым. Он разворачивается сам, он нас даже направляет. Хотелось создать такой праздник, вот именно наш славянский, на наших славянских знаниях, основанном на том, чем пользовались наши предки. Недарма Купалле заўсёды адзначалася ў дзень летняга сонцастаяння. Лічылася, што ў гэты перыяд уся прырода ажывае, знаходзіцца на піку сваіх сіл і урадлівасці. Дрэвы перашэптваюцца, птушкі і жывёлы размаўляюць, азёлкі набываюць цудадзейныя ўласцівасці. Сама квітнеючая прырода стварае умовы для абуджэння ўнутранай моцы. Чалавек — неад'емлівая частка прыроды, таму і ён палае энергіяй і бадзёрасцю. Ці гэта не лепшы час, каб знайсці сабе пару? Наша культура, она направлена всегда была на то, чтобы наши семьи были крепкие. И Иван Купала как раз направлен на то, чтобы убрать все недочеты, чтобы девчонка могла увидеть своего парня, чтобы парень мог прочувствовать девчонку. И сердца их не соединиться. Купальский праздник тоже наполнен, чтобы отпустить прошлое, вот, соединиться с природой, найти себе там пару, вот, и начать жизнь как бы по-новому. Здаецца, звычайны карагод, але нашы продкі заклалі вялікі сэнс у кожны абрад. Усім маладым самотным хлопцам і дзяўчынам купальская ноч дае добрую магчымасць праявіць сабе з лепшага боку і ў віхры карагоду сустрэць сваю суджаную ці суджанага. Контакты за руки, тут как-то все время движения нам не хватает, постоянно попеть можно вместе с другими. Вот. Это интересное занятие. Купалья на платье. Хоровод был, настолько здесь песня, просто песня. Они все отпустились, девка стала девкой, парень стал парнем, именно теми, кто они есть на самом деле, во всей той красе. Хто, калі не бацькі, будуць прывіваць павагу да старадаўніх звычаяў і традыцый? Таму з радасцю і энтузіязмам вадзілі карагоды і дарослыя, і дзеці. Очень важно было, чтобы семьи приезжали с детьми, потому что дети – это наша жизнь, они показывают вообще все, что происходит на самом деле. И здорово, детишек у нас очень много сегодня. Ой, на Купала. Вялікае значэнне свята мае і для сямей. Старадаўні абрад вянчання прайшлі тыя, чые сэрцы ўжо б'юцца ва ўнісон. Вянок — сімвал таго, што мужчына і жанчына адзінае цэлае. Кахаючыя пары абмяняліся вянкамі, а гэта значыць, абдорылі адзін аднаго сваім каханнем. Это очень сильный обряд, очень укрепил нашу семью и, ну, как толчок к какому-то дальнейшему развитию. Вот. Это опять еще раз утверждение того, что мы определились друг в друге, того, что мы идем дальше вместе. Магчыма, у стагоддзе перадавых тэхналогій мы ўсё радзей звяртаемся да мудрасці нашых далёкіх продкаў, але ўдзельнікі ўпэўнены, што даўніна не павінна кануць у вечнасць, яна павінна памяркоўна пераносіцца ў сучаснасць. К старине я отношусь с уважением, а к природе с большой любовью. Вот. Вместе с тем, вот эти старинные традиции, они очень завораживают. Вот. Хочется узнать, как это через себя, то есть открыть старую традицию по-новому. Тут, собственно, это и происходит. Все вместе хорошо. Соединять, интегрировать. Нуждаются старинные традиции, обряды в интеграции, иначе люди не воспринимают вот их. То есть это соединять нужно. И здесь вот просто, ну, удачным образом сочетается. Галоўнае чараўніцтва адбываецца вечарам. Ад купальскага вогнішча запальваюць свечкі і на плыціках адпраўляюць свае жаданні ў плаванне па рацэ. Хто ведае, мабыць, разам з ціхім трапятаннем полымя свечкі у кожным з нас і распальваецца той самы ўнутраны агеньчык, які дапамагае ажыццявіць усё патаемнае і жаданае. Славянскія традыцыі і звычаі — неад'емная частка нашай культуры, а гісторыя беларускай мовы непарыўна з гісторыяй народа, які размаўляе на ёй. Праблему двухмоўя ў нашай краіне закранула дакументальная монапастаноўка «Білінгвы Брэст» на рускай і беларускай мовах. Незвычайны спектакль стварылі ў абласным цэнтры. Асаблівасць у тым, што спектакль пабудаваны ў новым для брэсцкага тэатру жанры вербацім. Поставлен в технике вербатим, это, так скажем, техника документального театра. В основу этого спектакля лег документальный материал, а именно интервью жителей города Бреста. У аснову монаспектакля пакладзены 17 перапрацаваных інтэрв'ю. Гэта гісторыі жыхароў Брэста, якія разважаюць пра лёс беларускай мовы і ў цэлым пра двухмоўнасць у Беларусі. Гэта маналогі людзей розных узростаў, прафесій і сацыяльных статусаў. Анатоль Бараннік, акцёр манаспектакля, перадае каменьчык аднаму з гледачоў і пачынае гаворку. Нягледзячы на тое, што Анатоль з'яўляецца адзінай дзеючай асобай у білінгвах, ён пераконвае, што герой у пастаноўцы не адзін, іх тут 25. Они разные, они настоящие. Я в это верю, по крайней мере. Потому что мы долго говорили с людьми, здесь же нет текста, который написал драматург. Здесь просто интервью людей. Мы с ними говорили довольно долго. Ну, и я надеюсь, что я смог их вывести на какой-то уровень искренности, избавить от штампов наработанных. Вот такие, наверное, герои. Тут кожны камень гучыць па-асабліваму, вуснамі хлопца, дзяўчыны або чалавека, якому не ўсё адно. Мать белоруска, но училась в русскоязычной школе, она не понимает белорусский. А вот отец русский, но учился в белорусскоязычной школе. Он понимает. Вот такая вот штука. И вообще, знаешь, у нас просто невыгодное геополитическое положение. Смешалось все. Русский, украинский, польский, белорусский. В каждой деревне говорят по-разному. У кожнага з 25 апытаных тут свая праўда і філасофія. На адну і тую ж праблему выказаліся супрацьлеглыя погляды і меркаванні. Так, мабыць, знайшліся і тыя, хто застаўся зусім абыякавым. Я из разряда тех людей, которые «моя хата с краю», и нормально. Все равно мне, какой я национальности. Меня не волнует как тема «я белорус». Чаму атрымліваецца так, што ў краіне Беларусь, дзе жывуць беларусы, так рэдка чуваць нашу родную беларускую мову? Это скорее вопрос зрителям. Хотели выяснить его отношение вот к этой ситуации двуязычия в нашей стране. Патриотизм? Ну, не знаю, это, наверное, больше любовь к стране. Нет, для меня страна — это люди, города, та же природа. Именно порыв был изучать белорусский язык. Хотя у меня в семье никто на белорусском не разговаривает, не понимает. Ну, как, мы с отцом понимаем и говорим, но у нас это скорее происходит просто для того, чтобы мать позлить. Натхненнем для рэжысёра паслужыў праект Андрэя Саўчанкі. У яго аснове інтэрв'ю жыхароў Мінска. Азнаёміўшыся з матэрыяламі калегі, пастаноўшчык вырашыў зрабіць нешта падобнае ў Брэсце, бо тут свая ситуацыя і асаблівасці. Сложности они какие-то всегда есть, но и когда интересная какая-то задача, когда тебе нравится то, что ты делаешь, что тебе нравится твоя идея, они легко преодолеваются. Было вначале тяжело найти белорусскомовных людей, потому что мне казалось, что их очень мало в городе Бресте. Но потом, когда я начал погружаться в эту тему, я узнал, что это достаточно широкий круг людей, которые всегда разговаривают на белорусской мове, которые вот выбрали белорусскую мову как основную. Также есть люди билингвы, которые разговаривают на двух языках. Спектакль не дае гледачам парадаў аб тым, на якой мове трэба размаўляць. Чалавек мае права выбіраць сам, таму вытрымліваецца нейтральная пазіцыя наконт узнятай праблемы. Гэта дае магчымасць кожнаму з гледачоў паразважаць. Сегодня я пришла из-за интереса. Это как бы спектакль группы, труппы, который, ну, на которой я не была, я не знаю, что это такое. Вот, и я жду чего-то нового для себя. Пасля выступлення публіка выказвае свае меркаванні наконт праблемы. Некаторыя з гэтых інтэрв'ю потым таксама стануць часткай ужо наступнай пастаноўкі. Такім чынам, працэс збору матэрыяла ідзе бесперапынна. Гэта значыць, што свой уклад у развіццё спектакля уносіць кожны глядач. Менавіта гэта і робіць яго жывым.